Гаспадарства, сёння робім эксперымент. Распавядаем пра краязнаўства, але не пра аршаншчыну. І да, калі у вас пяшчотныя вушкі і вы не любіце нецэнзурнай лексікі, калі ласка, зачыніце вушкі і ў такой нязручнай позе ўсё ж такі пастаўце нам лайк. Пачынаем. А распавядаем мы сёння пра так званы хуеў лес. Я яшчэ раз выбачаюся перад вашымі пяшчотнымі вушкамі, но гэта этнаграфія, з этнаграфіі словаў не выкінеш, як з песні. Пачатак 20-го стагоддзя у сённяшні гарадокскі раён на поўнач Беларусі высылаюць нейкага ссыльнага афіцэра расійскай арміі. І вось гэты афіцэр з-за Суму пачынае займацца краязнаўствам, вывучаць мясцовыя абряды. І ён знаходзіць каменныя фаласы. Канешне, гэтая знаходка яго зацікаўлівае. Ён едзе ў тую вёску, адкуль прыехаў да яго гэты фалас і размаўляе з мясцовымі. Аказваецца, у гэтай вёсцы быў абряд. Калі бычок не лезе на цялушку, калі парасючок не лезе на свіначку, альбо калі у мужика рэальныя ўзроставыя праблемы, то мужик выточвае сваімі рукамі каменны фалас, пры нейкіх абрядах ідзе ў лес і там яго складае як ахвяру. Калі наш герой, гэты ссыльны афіцэр, дабраўся да самога хуева леса, ён назбіраў проста дзесяткі каменных фаласаў. Але важна, што першапачатковы абряд мясцовае насельніцтва ўжо не памятала, і яны памянялі яго трошкі. Цяпер, калі бычок не лезе на цялушку, трэба было зайсці ў хуеў лес, забраць адтуль фалас і пакласці яго пад целятнік. І тады, маўляў, спрацуе як віагра. Дык вось, ссыльны афіцэр набірае цэлых 2 мяхі гэтых фаласаў. І калі ўжо ў Беларусі ствараецца свая акадэмія навук, вязе іх туды. Прыкол. Гэтыя фаласы потым знікаюць. Можна зразумець, у акадэміі навук старэнькія прафесара, у іх таксама маглі быць праблемы, і яны таксама вырашылі паўтарыць той самы абряд. Інтарэс да хуева леса з'яўляецца зноў у другой палове 20-го стагоддзя. Туды едуць сур'ёзныя навукоўцы, яны набіраюць артэфакты, яны яшчэ іх знаходзяць, вязуць у Мінск, размаўляюць з мясцовымі, ну і гэтак далей. Ідзе рэальна навуковае вывучэнне. На ўсялякі выпадак я вам скажу, што хуеў лес – гэта тэрмін вось таго расійскага афіцэра. Ну, Расія – мацершынная краіна, ну што зробіш. А мясцовыя жыхары называлі яго не так. Мясцовыя жыхары называлі яго па назве бліжэйшай вёскі. І вот тут я вам не скажу гэтую назву, спецыяльна не скажу, бо хуеў лес – гэта не толькі сховішча каменных фаласаў. Хуеў лес – это унікальны археалагічны помнік. Там сотні курганоў розных археалагічных культураў розных часоў каменнага веку. То есть, калі я раскажу вам публічна, дзе гэты лес знаходзіцца, знойдзецца які-небудзь негадзяй, які з металашукальнікам паедзе і іх проста знішчыць. Канешне, пытанне, а ці можна знайсці і зараз гэтыя фаласы? Прыкіньце, можна. У гарадокскім музеі, краязнаўчы, раённы музей, у прынцыпе такі звычайны, вельмі звычайны, але ў іх ёсць калекцыя 18+. Калі вы пазваніце ў гэты музей і скажаце, ребята, а можна мне экскурсію 18+, вам яе спецыяльна арганізуюць і пакажуць калекцыю прыблізна з 20 фаласаў. У асноўным яны знойдзены ў тым самым хуевым лесе, але частка з іх знойдзена і вакол леса. То есть абряд гэты быў трошку шырэй. Я і сам бываў і ў гарадокскім музеі, і ў тым самым хуевым лесе. Фаласаў не знайшоў, было позна і цёмна. Але мясцовы краязнаўца, які сёння даследуе хуеў лес, на маё пытанне, а ў цябе ёсць гэтыя артефакты? З усмешкай сказал: да, под ложком 5 штук ляжыць. Да, ребята, этнаграфія, краязнаўства – гэта не толькі пра лічбы і всялякую шляхту і князёў. Гэта ў тым ліку, пра хуеў лес.